Жыхар Хойнікаў звярнуўся на прыём грамадзян па прычыне таго, што не можа працаўладкавацца. Мужчына распавёў, што не мае пастаяннага месца працы з 2016 года. За гэты час яму прапаноўваліся розныя варыянты. Аднак, па словах заяўніка, многія вакансіі яго не задавальняюць па розных прычынах. Проверим работу, да, то есть что вам будет предложено. И в ближайшее время вам письменно, да, то есть будут предложены имеющиеся вакансии, да, то есть после того, как вы посетите нанимателя, да, то есть будет опять же письменно ответ, если, либо нанимателя не устроит, либо вас не устроят те условия, которые там предлагают, же исполком к вам обратиться, да, то есть и вы проинформируете, почему либо отказались от этой, либо приехали и, скажем, той вакансии на тот момент не было. У рамках сустрэчы з калектывам намеснік старшыні Дмітрый Алейнікаў падкрэсліў, што сацыяльнай сферы важна не толькі захаваць дасягнуты ўзровень, але і пастаянна працаваць над яго павышэннем, аператыўна рэагуючы на запыты людзей. Сярод праблемных пытанняў закранулі тэму зносу хірургічнага корпусу, а таксама бягучы рамонт паліклінікі. Вялікі акцэнт зрабілі і на прафілактыкі злачынстваў правапарушэнняў непаўналетніх, і на працы ўсіх суб'ектаў прафілактыкі. Большое внимание было уделено системе здравоохранения, системе образования. Озвучивались вопросы к культуре. В основном это направление пополнения материально-технической базы, своевременное и качественное проведение ремонтно-строительных работ, обеспечение ряда мер безопасности для нахождения ребят, взрослых на территории наших учреждений. Руководством района все эти поручения будут взяты на контроль, и в ближайшее время будем их исполнять. Наступны пункт маршруту Хойніцкі дзяржаўны каледж. Гаворка ішла пра Дзень Канституцыі Рэспублікі Беларусь. У рамках візіту намесніку старшыні таксама прэзентавалі праекты па патрыятычным выхаванні моладзі, які праводзяць ва ўстанове. Для нас, это даже как для колледжа, эта встреча очень важна, так как мы можем зампредседателю позадавать очень много и интересных вопросов, так как у нас накануне День Конституции Республики Беларусь, мы можем задать на эту тему вопросы, так и просто задать несколько наших вопросов, которые интересуют нас. Вучні задалі і свае пытанні. У намесніка старшыні аблвыканкама цікавіліся меркаваннем аб выкарыстанні штучнага інтэлекту ў адукацыі, а таксама пыталі пра любімы від спорту, успаміны пра студатрат і армейскую службу. Владзіслава Галабокіна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».